Вітаю ўсіх, жыве Беларусь, стоп таракан. Вырашыў я прачытаць сваю юлу прямы эфір. Юла яна гучала калісьці у 1999 годзе ў прямым эфіры у маім аўтарскім выкананні. Але так здарылася, што быў у мяне запіс, ён на касеце ёсць, але ён нейкі такі не зусім дакладны. Адным словам, я чытаю сваю юлу у прамы эфір. Каму это 10 гадзіна будзе працягвацца, каму цікава, слухайце. І прачытаю нават не толькі юлу, але і прадмову да радыёэфіра 1999 года. Свет жыве гармоніяй. Усё ўзаемазвязана і ўзаемазалежна. Як уверсе, так і ўнізе. Што было, тое і будзе. Пераконваешся ў праўдзівасці такіх выказванняў, асабліва тады, калі пачынаеш супастаўляць цяперашнія падзеі з падзеямі нядаўняга мінулага і старажытнасці. Толькі пасля трагічных падзей, якія адбыліся ў гэтым годзе, у пераходзе метро Няміга мы раптам звярнулі ўвагу, што на станцыі метро архітэктарам пакінута цытата са словаў аб палку Ігорава. На Немезе снапы сцелюць галовамі, малоцяць чапамі хараложнымі, на тоца жывот кладуць, веюць душу ад цела. Быццам токам праходзяць гэты словы па крыві. Пра што яны гавораць? Пра падзеі, якія адбыліся 932 гады таму, ці пра нядаўнія? Пра далёкае мінулае распавядаюць, ці пра сённяшняе? Нагадвалі ці папярэджвалі? На жаль, мы нічога не пачулі. І ўсё зноў паўтарылася ў найгоршым варыянце. Тут, на Немезе, паўтарылася Дзень Святой Тройцы. Не трэба забывацца, што нягледзячы на шматлікія міжусобныя войны Кіеўскай Русі, усе князі паміж сабою звязаны роднаснымі сувязямі. Усе яны адзін аднаму браты, дзядзькі, сыны, пляменнікі. Калі бацька збіраецца ісці вайной на роднага сына, ці брат паўстае на брата, думаецца, у такіх дзеяннях яны кіраваліся прынцыпамі, якія значна пераўзыходзяць звычайнае сваяцтва па крыві. Ёсць яшчэ інтарэсы дзяржавы, роднай зямлі і справядлівасці. Ураджвае гармонія і сінхроннасць некаторых падзей далёкага минулага. Узяць хоць бы будаўніцтва Сафійскіх сабораў на ўсходнеславянскіх землях. Іх 3. Першы будуецца Яраславам Мудрым у 1037 годзе ў Киеве. Затым Яраслаў загадвае свайму сыну Уладзіміру, што княжыў у Новгарадзе, і Уладзімір з 1045 по 1050 за 5 гадоў будуе Сафійскі сабор у Новгарадзе. А пасля гэтага, заўважце, толькі скончана будаўніцтва Новгарадскай Сафіі, як у тым жа 1050 годзе Полацку Усяславам чарадзеем распачата будаўніцтва яшчэ аднаго храма, трэця, які будуецца 10 гадоў. Думаецца, што ў 3 Сафійскіх саборах, узведзеных на ўсходнеславянскіх землях, продкамі пакінуты своеасаблівы духоўны запавет нашаму хісткаму часу. Тым больш, што на сцяне Кіеўскай Сафіі
Ярослав Мудрый запісаў старажытную рускую азбуку, даследуючы якую сучасныя вучоныя адкрываюць невычерпную крыніцу мудрасці. Гэтыя падзеі для старажытнага рускага народа раўназначныя евангельскаму, і слова стала плоццю. Дарэчы, цяпер уже наша славянскае слова. Такую складаную тэматыку распрацоўвае аўтар паэмы, якую мы зараз прапануем вашай увазе. То бишь Анатолий Кудласевич. Просто это слова диктора были. Па словах аўтара Анатолія Кудласевича, паэма пачала пісацца ў час апошняга зацямнення 11 жніўня, а была скончана на яблычны спас. 9 дзён напружнай працы і пастаўлена апошняя кропка. Узгадаем са слова палку Ігоровым, што на 9-й дзень няўдалага ваеннага паходу Новгород-Северскага князя Ігора 11 мая 1185 года таксама адбылося сонечнае зацямненне, якое з'явілася дрэнным прадзнамявальнікам часткі гібелі большага рускага войска і паланення князёў. Хочацца верыць, што зацьменне 11 жніўня, апошняе ў другім тысячагоддзі, наадварот, паслужыць добрым прадзнаменаваннем, і нашчадкі Ігора Святаслававіча нарэшце вырвуцца з духоўнага палону і здабудуць і волю, і магутнасць. Юла. Гістарычная паэма на сучасную тему. Тему, скажем так, оговорился. Пролог действа. Кожнае сказанае слово укрыжоўваецца на сэрцы вечнай сутнасці і сцякае крывёю няўлоўнага сэнсу да магчымасці разумення. Але каб слова зышло з крыжа і магутнасцю напоўнілася пераможнай, трэба аддаць яму сваё цела, душу і похменны дух. Патрэбна самаахвярнасць подзвігу, падмацаваная шматкроп'ем галгофскіх цвікоў ці куляй ля чорнай рэчкі, ці штохвілінная самаадданасць у працы. Тады ажывае слова, і плоть набывае і пачынае дзейнічаць і правіць душамі тых, хто раней не мог разумець яго. І выплаўляюцца сэрцы залатым эталонам сутнасці вечнай, да растаюць калі да всеабдымнага разумення. Так свяшчэннае творыцца дзейства жыцця, бо за словом хаваецца тайна. На немізе снапы сцелюць галовамі, малоцяць чапамі харалужнымі, на тоца жывот кладуць, веюць душу ад цела. Со слова полку Игорова. Действо. 1. Киев, Минск, Москва, зноў Киев. Як бермудскі трохвугольнік праславянскай душы. Колькі згінула народу у гадзіначкі ліхія, ці ж патрэбна прах былога варушыць. Памяць продкаў, памяць роду просіць піць. Бо яна на Немізе, на Днепры і на Маскве.
На Немезе рот кривавий, на Дніпрі Перун зняславлен, на Москве заглохнул век. На Немезе рот скрывавіў берагі, каб данеслі і праз 1000 гадоў гаралужны звон чапоў. Раскруцілася ігрышча не на жарты, а ўсур'ёз. Чарадзеяў раскруціла ўся слава чарадзея, уся слава, уся вера, востраў слёз. Колькі плача беларускіх мацярок, колькі намі ператоптана дарог, колькі будзе над Нямігай чорны рок. Колька, сыне мой, Микола, Микола, так тебя зовут у ближней Украине. На Москве родце, сыночек, это знай. Тебя звали в крышку иначе. Николай, так, як деда. Ты маленький ще, гуляй. Вось ваўчок возьми, Андрейку передай, нехай крутится зеленая земля, нехай радуется сонейку сям'я. А ты видишь по-руску як Юла. Другі. На Немезе рот скрывавіў берагі, каб данеслі зноў праз 1000 гадоў гаралужны звон чапоў. І Чарнобылевы стогн усёй зямлі, каб мы бераг нашай волі бераглі. Помні імя Ігоровае дружыны Ярославна, помни продкаў поименно, сыне славных. Игры новые рыхтуя новый век, как вернулся человечность, человек. Помни ровность и дружины, и жаны. Есть две тайны, то любовь и пригожость. Гаспадар ты тут, мужчына, а не гость. Коли трэба зайчыну, стань у рост зведаць трэцяй тайны веліч у знямозе, прагу перамогі. Так, ад веку, калі вораг на зямлю твою прыходзіў, князь дружыну зваў, жаніўся на народзе, і жана яго дружына. Не лятайся над радзімай кажаны, не лятайце над айчынай груганы. Кожны ратнік знае тайну, час войны. Помни ровность и дружины, и жаны. Век 20 на заходе, у народе вера никне. Помни, мати и айчина. Есть одно. Помни, батька, той, что клича на войну, за айчину, за свободу и жену. Родный батька, крыўны батька, долг мужчыны бараніць свою сям'ю. І 20-е стагоддзе на зыходзе, у народзе воля нікне. Помни, маці твою клічуць Вероніка. Яна ж донька Бранислава, яго жонки Станіславы. Імёны, жаны і дружыны мой сыне, мужчына сабе выбірае сам. Вера, Ника, бронь и слава, стань
и слава. Хай звенит славянов слава по заходніх базиліках. Дык ці трэба праз стагоддзяў варушыць? Памяць продкаў, памяць роду просіць піць. Трэба, трэбы на ахвярніку прасторы і часоў у беспамяцтве пад сонцам не пражыць. Наша памяць вечны знічь і скрыжаванне ўсіх шляхоў нават з млечнага вяртае зноў дамоў. Трэці раздзел. Киев, Минск, Москва, зноў Киев. Як бермудскі трохвугольнік праславянскай душы. Чую орды дзікія батыяў, храпы коней у заснежанай цішы. Чую з-пазаранку у Пуцюлі Ярослаўна забрали. Аркучи, что ж ты плачешь, Ярославна? Ці сыны твои неславны, ці князь Ігор не прычыне, ці ляжыць яго дружына ў чыстым полі, пасячоная мячамі, ці яшчэ ёсць шмат прычынаў для кручыны. Так сказала Ярославна. Мое сердце стогне болем. Зайчину у Путьолі назабрали Аркучи. И сыны мои щеславны, и князь Ігор мой причине. Не ляжить его дружина, не посечена мячами. Только шмат не есть причинов для кручины. Усяслава, чародея Усяслава, ведаў ён, што праз стагоддзі будзе сеча у народзе, будзе сеча ў народзе. Каб не згаснуў жар крыві, каб і полымя любві і агонь жыцця навечна не патух, будзе сеча у народзе, будзе сеча, гартаваць патрэбна дух. Четвертый раздел. Киев, Полоцк у свят. Зноў Киев, як бермудскі трохвугольнік праславянскай душы. Чую, орды дзікія. Запытаўся, хто такія? Хто дазволіў вам жывое тут душыць? Бачу князя Ярослава над узбуджаным Дняпром. Вочы дола опусціў ён, хоть летая ясны сокол над узвышаным чалом. Што журботна Ярославе? Што за дума душу гне? Ты покликал, я з нямігів воўкам скочыў да цябе. Род вядзём ад Рагвалода, мы абое, князь, з табою адрагнеты. Так, мой свет, але Владимир ад малушы кроў узяў, ад хазарскай іудзейкі. Не бяда, зямля радзімы, не зладзейка, зможа гной перабароць. Ты, юнец, яшчэ ні імя, ані славы не здабыў сабе, мой віцязь Брачыславіч. Слухай, вось, зямная вось, як ваўчок круціцца можа. Род нябесны, сонца ёсць, а зямля адвечна ложа. І вядуць размову двое, Усяслав і Ярослав, як два сокалы ў нябёсах.
аж до сонца ўзляцелі думкі светлыя князёў, і зямля, як сваё цела, полюбілася ім зноў. Зямля маці, бацька сонца, як жа тайну перадаць, каб жылі заўжды ў бясконцым свеце дзеці, і свяціла сонца, і любіла маці. Тайна, тайна, тройчы тайна, невымоўная. Прытым мудры гэта разумее, разумее чарадзей, і абое сэрцам млеюць. Як жа вывучыць дзяцей? Там, у жорсткіх пакаленнях, дзе жалезныя скляпенні, дзе агні і чорны дым. Бо жывое сэрца мае чалавек жа не заўжды. Камень, камень, камень знае, як пранесці скрозь гады нашу ісціну жывую. Мы з табой збудаем храм? Не адзін, а цэлых 3. 3 сафійскія саборы на зямлі дзядоў сваіх, а Сафія з грэцкай мудрасць. Вось чаму цябе харомцам мудры Ярослаў завуць. Усміхнуўся Брачыславіч, але князь на гэта не зважае. Тут праложым дзецям путь. Так, яна такая тайна. І ў лоб яе не скажаш наавось, бо, не дай Гасподзь, здалося, хруснула зямная. Воз. Ціха, ціха, ціха. Ціш прасцёрлася над ім, сонца светлае зайшло, і стазора род вачыма на дзяцей сваіх глядзіць за стажараў. Ноч зямлю люляе ў снах. Баю, баюшкі, баю, не ложися на краю. Прыйдзе шэранькі ваўчок і ухопіць за бачок. Баю, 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 не ложися з краю. Прыйдзе шэранькі ваўчок і ухопіць за бачок. Баю, баюшкі, баю, не ложися на краю. Баю, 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 не ложися з краю. Зямля дзяцей сваіх калыша, як маці кволых немаўлят. Зноў ясна сонейка ўстае, і ўсё ідзе, як трэба ў лад. Вось Ярослаў сядзіць і піша, да Усяслава вестку шле. Род вядзём ад Рагвалода, мы абое, князь, з табою, ад Рагнеды. Помніш, як таму 3 леты мы з табою на Дняпры ясных сокалаў пускалі ў высокія нябёсы? Я знайшоў, як нам сакрэт той перадаць. Будзеш, свет мой, Брачыславіч, ты на кіеўскай зямлі, аглядзіся, як уславіць мудрасць, што з табою мы знайшлі. Помні факты. Знай, мой бацька, Бог яму 8 суддзя, перад тым, як Візантыі веру новую прыняў, 7 гадоў пяру наславіў, а затым яго ж зняславіў. Ты задумайся, чаму? 7 гадоў і раптам ганьба. Князь
что Русь собрал под Киев, як квактуха куранят? Ты что мыслишь, что он мозги имел куриные? Не, мой свет, не так. Путь терабіце, масціце гаці майго бацькі, апошні загад, нібы сонца ўзышоў над пляцам, быццам сонца пайшоў на спад. Рагвалодовы внуки, вы крыўду за рагнеду як меч понесли, каб косями сынов засеять. Поле брани, русское поле. Хто ж мяне ад злой крыўды прыкрыў бы і мой шлях асвяціў пачэсны, калі сонца зямлі мой бацька масціў хаці вайны крывыя на мяне, на свой род, на сына. Вось яна, чужародства крывіна, іудзейкі трыклятай кроў. Не дазволіў Гасподзь разладу сэрца сынава разарваць. Узышоў, адышоў Владзімир да спаду, ён пайшоў от середины лета. Я потом, это знос, тут ідзе зноска, я її потім вам особно прочитаю. Або ось яшчэ для фактаў. Мудрость кнігі я спасцігаў і здзівіўся дуже раптам. Але вешч, колькі год ён цараваў? 33. А гэта значыць, зноў усё на крыж кладзецца, на Галговскі, ці на круг Омеі. Сутнасць тая ж застаецца. І яшчэ, валхвы тут баюць пра жыццё іскон Олега, быццам смерць сваю прыняў па прароцтву ад коня. І заўваж, як толькі прадзед на свой род махне рукой, скажа в сердце, то все лжа ёсць. Тут же вылезе змяюка і ў пяту яго уджаліць. Гэта нам усім навука, дзецям нашим і унукам. І ўнікну змея ў ногу, і з таго разбалешася і умре. А змея ж заўсёды мудрасць, знак Хрыста, праз Іоанна Богослова. А Христос ёсць логос, слово, истины, двугострый меч. А раней хазараў біў. На браме Цараграда русской славы шчыт прыбіў усім на радасць. Так што, княжа, трэба нам часцей прыглядацца да няпрошаных гасцей. Ці вось факт македонский. Я так думаю, ты чуў, вузел Гордзіяў мячу цар даверыў развязаць. Ці то выканаў прароцтва, ці то груба насмяяўся. І з мячом тым аж да Індыі дайшоў. Ды чамусьці зноў таксама смерць у 33 знайшоў. А праз год і Арыстоцель. Нават кажуць, дзень у дзень. Ён настаўнік Александра. Як цяпер не верыць Піфагору, што сусвет ёсць лічбы? А Кассандра? Там, на Віцьбе. Ты задумайся як след, чаго бацьку твайму Віцебск і ў святыя аддаў. Ці табе, мо гэта невядома, я ж разбіў яго каля Судомы. І дарэмна, што траянцы не поверили Кассандре. Як і тое, што прароцтвам мала верыць Александре. Трое, тройца і трыглаў. Строіць трэба нашу славу. Праўда, правь і рай і вырай. Сутнасць роду ёсць адна. Вот жа, знов читав недавно.
На Гамера Іліяду можна всяк цяпер глядзець. Але мудраму пагляду зразумела, чия медь і чия звенела слава, і хто кімры, ары хто, Дажбог, руно, толькі дурань, пэўна, скажа, гэта ўсё было даўно. Усё ёсць, было і будзе. Будзе гэтак жа, мой свет, калі раптам канчаткова не заблудзіць розум наш. Слухай, княжыч, вось умора. Ну, Гамора і Садом. Літаральна пазаўчора прачытаў, не паверыш у такое, што Гамер прапраўнук Ноя. Ну, што скажаш? Прачытаў жа у першай кніжцы быцця. Яны, пэўна, ўсіх трымаюць за дубовых бараноў. Сеюць па зямлі з Садом, быццам мы не разбером. Вось жа гніды. Сюды лезуць. Недарма гавораць, людзі не цяля, Бог і бачыць круцяля. Навякі пазначыў род паскудаў, не да нелюдзяў і выродкаў іудаў. Дзе з-пад Турова даўно гамоняць людзі, што мы грэчаскай Варвары нос цікаўны адарвалі. Зноў жа, Бог усім суддзя. А цяпер, мой князь, да справы. Праўды роду праваслаўных. Мы далі сабе зарок храм Сафіі збудаваць. Мой сталіць паспеў за год. Як рассеяў печанегаў, тут жа ўзяўся. Бач, не згас яшчэ народ. Працавалі без начлегаў. Будзеш тут, дык аглядзіся, а як будзеш, не журыся. Веру я, што светлы рок шлях заверне твой сюды. Ну, бывай, з табою Бог. Што ж, бывай, мой свет, моя надзея, чуе сэрца назаўжды. Назавешся чарадзеем, з верай крэпка, Ярослав. Ось і скончана пасланне. Ці дашло яно, ці не, невядома. Ці дамчаў ганец дадому ўся слава, ці знайшоў ён свой канец у заслаўі, ці ён рану ад страны печанега тымі словамі закрыў Ярослава, ці закрыў жа ён зямлёй сваю рану, як вялося спакон век часам бранным, каб вады жывой дала перуніца, каб і там ён мог за Русь сваю біцца. Толькі рана ўсё баліць і крывавіць, толькі зноў і зноў і зноў з-пазаранку у будзёвлі на сцяне Ярослаўна. Кіеў, Новгарад і Полацк нас вяртае ў вечны круг. Чую ад Днепра магутны голас. Слаўце веча, веча, друг, веча славіць мудрасць Ярослава, расцекошася по мысленному древу. Аз есмь альфа и омега. Аз — початок, а омега есть конец. Жезл железный, им пасется людский статок. Жезл железный, и железа есть конец. Зброей, коли розум не цвярозы, сеють смерть. Лічбу мае и омега 26. Я не знаю, як дослать потомству весть. Будет сеча, вечной будет сеча. Не повинна згаснуть храма свечка. Аз, буки,
веди глаголь. Азбуку ведай. Глаголь праўду дзядоў. У літару, нібы ў посуд, яны налівалі сэнсы сусвету і свой боль. Азбука — посах, азбука — соль. Глаголь добро ёсць. Живите. Добро есть зело земля. Земля — семя. Земля — семья. Семья, семля. Где эль — знак люди. А я есть аз. И перший, и апошний. Я вечно был, я вечно есть, и вечно буду. И над сёлбой весной, и осенью над пожней. Триадиной русской азбуки устав живых буквиц, мудрых литр на стене забрали креслить мудрый Ярослав. І здалося знову, нібито на імгнення дригнула земля. Аз есть альфа и омега. Аз есть я. Аз есть альфа, я, початок и конец. Ось и азбуки славянской марафон до алфавита и церновый окрывавленный венец. Я над альфою поставлю жезл железный. Слово твердо рцы. Живите! И тады над песной звездной твердь обрящите. Славьте Бога. Славьте Бога не чужого, а своего. Яр даж Бога и Перуна, Свентовита, славьте Бога. Так говорит Ярослав своим именем, что мудростью сусветною сповита. Что далей было, нам неведомо, але камень сведчить напролом. Год 1037. Храм узнесся над Днепром. Ён 13-головый, быццам лик апостолов с Христом. Недарэмна сей бит сеяў слова. Прыгажосця сэрцаў узышло. Як унізе, так и узверху, а земля адлюстраванне зорной сечи, и давно пора над дольным верхал грымнуть с неба всюдоистным мечем. Ей, гряди Господь, чакайте обяцанага пришестя, и тому далеку куполов. Столькі ж дадавай яшчэ, вось і атрымаеш 26. Вось і зноў омеги лик и жезл железный. Тут есть мудрость. На стене забрали, триадиной азбуки устав нам накреслил заповедом мудрый Ярослав. Ей, грядет Господь усилен необорной, на облесах рать, по святой Руси звенять 25 колоколов в соборках. Князь пошел дружину снова сбирать. Ей грядет на стене Софийского собора плача Матерь Божия, Аранта, быццам у Бутиули Ярославна назабрали Аркучи с позаранку.
Што далей было, не ўсё пад спратам. Владзімир атрымаў ад мудрага загад. Год 1045. Закладзе Софійку, господин Великий Новгород. 5 гадоў будуюць храм, 5галовы, каб у плоть каменную увайшло живое слово. Калі Кіев — гэта дух, калі Новгород — душа, то яшчэ Софія ёсць на святой Русі. Гэта полацак. Зямля, сэнс якой зямная, вось. І вакол тае асі вам круціцца з веку ў век, пакуль жыцьме чалавек. Чарадзеяў раскруціла ўся слава чарадзея. Раскруцілася ігрышча не на жарты, а ўсур'ёз. Уся слава, уся вера, востраў слёз. Уся слава ў чарадзея, уся слава. Зведаў ён адзін закон роду. Ёсць един для народу. Непоколебим. І адна спрадвеку доля, зямля і воля. Зямля, сям'я, семя, сем'я. І над гэтым ёсць адзіны нябёсах. Здалося? Не. Не дрыгнула зямная, не дрыгнула зямля і не хруснула вось. І нічога нам, браткі, не здалося, бо ёсць белая Русь, і ёсць белая косць, і ёсць нашай зямлі прыгажосць. А пад сподам на ўсё ёсць аснова, і ёсць гасподняя чыстая мова. Покуль помніцца будзе нам род свой, покуль зробяцца людзі народам, не забудзем, якога мы роду. Киев, Мінск, Москва, зноў Киев. Людцы милыя, такія даспадобы вам шляхі. Боже ж мой, ну колькі ж можна вам адно і тое ж гаварыць? Хто ж ваш розум так стрыножыў, скрыжаваў? Памяць продкаў просіць піць, бо яна жывая памяць. Хто ж вам сёння шкодзіць жыць? Паглядзіце ў славу роду, паглядзіцеся ў прыроду, што прыродзе вечна ходзіць. Піце памяць, як жывую воду. Што заўжды было, усё вядома. Што прайшло, паўторыцца нанова. Год 1050 ад нараджэння Христова. З дружынай ідзе Усяслаў чарадзей да хаты. Скарыў пад свой меч і Новгород багаты. Нічога не ўзяў Усяслаў. Ні злата, ні срэбра, ні іншых пабораў. Толькі славу званок Софійскага сабора. Толькі славу званок забраў Усяслаў, каб і тут стаяў, як сцяна, сабор сяміглавы. 10 гадоў будавалі храм. Нібы 10 сынавых запаветаў, каб званы расказалі ўсяму сусвету, як нічога не ўзяў Усяслаў.
каб стала зямля цяжарнаю сынавай славай. Толькі славу званоў і забраў усе славу. А званы — это голос храма, а званы — это веры основа, а званы — это з Богом размова, а званы — это мова. Языкі яны маюць таксама, і званамі гамоняць храмы. Так адпомсціў унук Рахнеду за вялікую крыўду роду. Безязыкімі пакінуў ён хамаў, бо ўсю славу забраў. Бо ўсю славу званоў забраў, усе славу, каб узнёсся і тут сабор сяміглавы. А далей жыццё было, шмат часоў вадой сплыло. Чарадзеяў усе круціць, усе слава чарадзея. Круціць нас, Дажбога ўнукі, новы час. Але ёсць аснова — мова. Ёсць зямля, якою круціцца ўвесь свет. Ёсць урэшце рэшт зямная вось. Няхай пройдзе 1000 гадоў і паўторыцца ўсё зноў. Мир уладзе, миру мир. Владимир I красносоненько встае. Владимир I, красная соненька, 5. Это наша душа. Усяслав чародей, 4. Это наша земля. Ярослав мудрый, 3. Дух наш усюды існы. Ярославна, 2. Супрацьстаяние. Игора, 1. Один в небесах. Игра 0, 0. Омега, крыш, дружина. 433. Столько вёсок было спалено фашистами на Беларуси в годы Великой Отечественной войны. Шесть. Что ж, сынки, глядеть, якая сила нам тут род небесный воскресила, раскрутила и просторы, и часы, и чакае, покуль выйдзе сын. Выйдзе, не, але нам сёння трэба бараніць свою зямлю, потому с грозёй смешали небо. Раскрути, сынок, свою юлу. Хай лякают городы и веси, хай бареев и свист твоим в ушах. Узлетай, сынок, да поднебесья. У тебе крылатая душа. Поднимися над землею грозно. Не зважай на стогны и на слезы. Твердым, нібы кремень, будь. Помни, что деды тебе проклали путь. Помни, не бывает вельми поздно на свой шлях ступить и быть. Помни, что деды тебе проклали путь. Чужакам и набраді всялякой покажи двухмовный сенс. Двояки, нібы джала, мудрые змеи. Так скажи. У вас работа до 7-го пота, у нас работа. Ты нам знайома. И праца, а праца править работой. У вас Иоанн называется Грозным, для нас он москаль жахливый. Для вас час занадто поздно. Для нас час яшчэ не змаглі мы. Ведай, што юла, волчок по-беларуску.
и Юла, родимая земля. Хоть теперь ты не скули, братан, не русский, пока жить ее белая сязя. Так скажи, на битву с Кочубеем переясвет не щит узял, а книгу. Так и ты, сусветной чаре деял, возьмешь сыне книгу про Немигу. И не бойся, буде щасна доля, ёсть земля, якая збереже. Як сказав однойче дядька Толя, что Ісус Христос на Белой Руси Бог живе. Ты маленький ще, гуляй, ось вовчок возьми, Андрейку передай. Нехай крутится зеленая земля, нехай радуется Сонейку семья. А по-русски все ж таки Юла. Наша кров не водится. Мы ведаем, як бараніцца, і з якое напіцца крыніцы моўнае. Эй! Кликну славу з-пад Турова, ды з-пад града Давыдова. Аль нема кому постоять за землю свою. Уставай же, брат, друг один и мой, будем бой вести, смерть выпытывать, будем бой вести, свет раскручивать, будем бой вести, аж до смертухны. За твоих дочок, за моих сынов будем бой вести, середы до пятницы. Эй, если ты мой Свет Васильевич, погляди кругом. На Святой Руси хмары хмарные, на Святой Руси думы марные, груганье навкол разлеталася. Наши церковки стали змрочными, ці не попики нас зурочили. Эй, ты гой еси, днем за огнем шукай, не знайсці цяпер на Святой Руси нам священника, каб на ратный бой благословение дал. Что ж чакать яшчэ? Эй, если ты мой Свет Васильевич, погляди кругом. На Святой Руси хмары хмарные, на Святой Руси думы марные, груганье навкол разлеталася. Наши церковки стали змрочными, ці не попики нас зурочили. Днем за огнем шукай, не знайсці цяпер на Святой Руси нам священника, каб на ратный бой, ты на смертный бой благословение дал. Что ж чакаць яшчэ, если ты мой Свет Васильевич, каб наш родный край ды зусім забрал себе Змеевич. Ці не нам с тобой говорил Кирилл Туровский, что Варвары мы оторвали нос. Ці в середы мы не обедали, ці не у пятницы вечно пьяницы. Погляди ты мой Свет Васильевич, а якого мы роду племени. Ці не Славков ты, ці я не Пінчук, ці не Славки ёсць за Толмачевым, ці не там дубы, як мужи стоять. Ці не твой же дед Свет Васильевич под Берлином лег на 9-45. Эй, ты гой еси, Свет Васильевич, погляди, что есть на Святой Руси. Тык поедем гой мы с тобой шукать царство вольное, царство светлое, 39. Эх, вы, крыжики распроклятые, вы все небо нам скрыли кратами. Погляди кругом, на Святой Руси хмары черные, на Святой Руси кружат вороны.
Думы марныя на святой Русі, груганнё наўкол разляталася. Днём за агнём шукай, не знайсці цяпер на святой Русі нам свяшчэнніка, каб на ратны бой, ты на смертны бой благословення даў. А ўжо стаіць на шляху Русі Святагор стаіць з перамётнаю сумой цяжкаю. А ўжо сказаў, кабы мне кольцо ды ў нябёсы ўдзець, павярнуў бы я зямлю матухну на яе асі і змяшаў бы ўсіх я людзей зямных са нябеснымі. Эй ты, ой, Есисвет Васильевич, на святой Руси ни одной души. Быть-то вымерли. Только мы с тобой, я, ты со мной, да еще земля. Земля матухна. Дык сорвем с грудей крыжи медные и зловредные, а заместо их на грудях у нас солнце ясное, солнце красное. Эх, походим мы по святой Руси, да по церковках. Эй ты, ой, Есисвет Васильевич, у тебя дракон, да и над им закон будем править мы. Оседлать его нам пришла пора, каб довез он нас к Змей Горынычу. Эй ты, ой, Есисвет Васильевич, это древний змей, 3 шестерки там, 36 голов. Ой, поедем мы полем долюшкой от Горыни раки аж до Припяти. Размахнись рука, разудись плечо, як наедем мы, будет горочо.